Дзень добрый, Волечка, дзень добрый, наши слухачи. Мы, Вітаю, спадар Андрэй. ну давайте, обозначайте нас у часе и просторе. Сёння ў нас 7 чэрвеня, 7 гадзіна па Менску. Так што у нас такая вось прыгожая сінхранізацыя сёння. Цудовно, Так. цудовно. І мы працягнем нашу тэму, звязаную варнамі. Да, мы просто узялі з вами за аснову гэтую класіфікацыю, каб паглядзець на прыкладзе розных краінаў, якая сітуацыя, якія варны, ну, скажем, да якіх варнаў належаць кіруючыя групы, кіруючыя класы, да? І дзе месца асветы і духоўнасці у гэтых краінах. Так. І як, так, асветы, асветнікаў, як яны ўплываюць на развіццё гэтай Угу. краіны. І І мы з вами сёння, уже закранули якія. ну, закранули Республику Беларусь, закранули Злучаныя Штаты Америки, а сёння мы что будем? Ну, Китай. Китай, цудоўна. І вось ведаеце, што я думаў, калі мы з вами 2 гадзіны пра Злучаныя Штаты Америки размаўлялі, такую маладую краіну, можна сказаць, краіну падлетак, калі паглядзець па гісторыі. І на гэта ў нас пайшло амаль што 2 гадзіны, і мы з вами нават трохі там дыскутавалі наконт розных аспектаў развіцця і прысутнасці ў свеце гэтай краіны. А што ж будзе, калі мы будзем аналізаваць Кітай, краіну, у якой толькі пісаная гісторыя налічвае больш 5000 гадоў? Мгм. Ну, мы больш, скажем так, такі на сённяшні момант больш Угу. сканцэнтруемся, не пойдзем у глыб там вякоў, а на сённяшні дзень. Ну, сканцэнтруемся на сённяшнім, але Так. хоць хвілінку трэба і пра глыб вякоў, таму што гэта ж менавіта карані, як мы любім. І тут ёсць такі жарт, якраз ж нядаўна сустракаліся Трамп і Сі Цзіпін, вось, і сінолагі, кітаяведы цяпер цытуюць нейкую частку іх размовы, которую транслявалі дзесьці, что лидер Китая, політычны лидер Китая, при сустрэчы з Трампом сказаў, что ну вось наша краіна самая старая з існуючых у свеце. На што Дональд Трамп, так, ведаеце, зрабіў такую заўвагу, говорит, ну не, оно самая старая... і сказаў, что нам больш 5000 гадоў. А Дональд Трамп говорит, ну не, самая старая Египет, им больше 8000 годов было. И Си Цзиньпин подкреслил, ну и где то Египет? Египетская держава, менавіта, не той арабский Ага, Египет, ага. потому что той арабский Египет да державы егіпцянаў, якая будавала гэта ўсе піраміды, не ма ніякае дачынення. А Китай мае дзяржаўнасць бесперарыўную гэтыя больш 5000 гадоў. Таму вось паміж імі адбылася такая невялічкая дыскусія, што стала для грамадства, дзякуючы, гэта можа было падчас нейкай прэс-канферэнцыі ці дзе, таму што стала вядомым пра гэту Мгм. такую дыскусію. А яшчэ давайце, напэўна, нагадаем вось гэту класіфікацыю, да, якую мы з вами прытрымліваемся. Угу. Да? І паколькі мы ўжо закранулі Беларусь і Злучаныя Штаты, у канцы мы таксама паўторым, каб гэта было ўжо, скажем так, нейкае параўнанне, да, з краінай, якую мы разглядаем сёння. Да, і так абазначым з ніжэйшых, да, гэта шудры, гэта наёмныя працаўнікі, служкі, Выканаўцы. выканаўцы, так, гэта
Ну, у сённяшніх умовах это працаўнікі па найму, людзі, якія больш займаюцца такім фізічнай працай. І не толькі фізічныя, а і праграмісты, любыя, хто выконвае заданні. Мгм, мгм. Мгм. Так, наступны гэта ваші. Так. Да, у мінулыя часы гэта былі нейкія такія, э, якія працавалі на зямлі, рамеснікі, гандляры, да, но сённяшні дзень гэта таксама, ну, нейкія буйныя бізнэсоўцы, ну і не толькі буйныя, да, прадпрымальнікі, бізнэсоўцы, гандляры. Вось такі. Гаспадары, уласнікі, Мгм. вось на зямлі не столькі працавалі, сколькі мелі зямлю, землеўладальнікі. Конечно, калі яны былі невялічкія землеўладальнікі, то ім прыходзілася і самім працаваць на зямлі, як большасці, напрыклад, нашай літвінскай шляхты. Вось наша шляхта разам з сваімі там працаўнікамі працавала таксама на зямлі. Ну, большая частка, тому што ей было шмат. Хоць яны не Мгм. Так, так. выконвалі частку і прыходзілася частку і шудранскай працы выконваць. Далей кшатрыі. Кшатры, да, ваяры, але таксама правіцелі і дзяржаўныя дзеячы, да, вось на адным узроўні. Але што цікава, гэта, да, па індыйскай класіфікацыі не самы вышэйшы ўзровень, да, правіцелі і дзяржаўныя дзеячы, да, найвышэйшым з'яўляюцца брахманы. Да, гэта настаўнікі, духоўныя настаўнікі, жыцы, навукоўцы, так? Сапраўдныя лекары, менавіта сапраўдныя, Мгм. которые задача которых не столькі нават лячыць, сколькі навучыць чалавека, каб ён быў здаровым. Ага. Ну, таму што сапраўднае здароўе, яно неразрыўна звязана з духоўнасцю, да, з духоўным здароўем. Так, так. Таму, да, ягіны гэта і ёга, гэта духоўна-цялесная практыка. Да, таму сапраўды лекары, якія адказваюць за здароўе, Так, а не дакладна. за тое, каб вылечыць. Так, мгм. Ну і калі Так. вы даткнуліся йогі, то цяпер лічыцца духоўна-цялеснай практыкай, але калі мы чытаем старажытнія трактаты ягічныя, которые там 2000 гадоў, 5000 гадоў, то там пра цела ўвогуле гаворыцца толькі пару сказаў, што падчас там практыкі, падчас медитацыі позвоночник павінен быць роўным, спіна роўная і вось так, і ўсё. А ўжо астатнія гадоў, прыкладна 1000 астатніх гадоў, з'явілася вельмі шмат такіх целесных. І вось уся йога клубная, которую мы назіраем, гэта можна сказаць ягічны наватвор, таму што менавіта ў класічных ягічных трактатах самых першых, ну, галоўнае, каб быў прамая спіна. Всё, кропка. І ніякіх вось гэтых асанаў увогуле блізка не было апісана. Ну, але гісторыя і йогі таксама ідзе іншым троху шляхам. Ну, мы троху вернемся, значыць, да нашых варнаў і Китая, так? Мгм. Ну і што вы, з чаго пачнём пра варны Китая? Ну, напэўна, тое, што непасрэдна сённяшняга дня тычыцца, да, Мгм. спрабуем апісаць, што сабой уяўляе сённяшні правячы клас Китая. Мгм. Так, ну і што ён сабой прадстаўляе? Таму што адразу скажу, ў Кітаі я не быў ні разу. І большасць маіх ведаў пра Кітай гэта з крыніцаў, я чытаў шмат крыніц, которые напісаны кітаяведамі, сінолагамі, і вельмі шмат чытаў
про гісторыю старажытнага Китая, пра іх філасофію, пра іх медыцыну, пра іх астралогію, пра іх метафізіку. Вось ведаю больш тое, што было тысячы гадоў назад, чым нават зараз. Але яшчэ мяне лёс у Індыі звёў з некалькімі дзяўчынамі. Яны ў асноўным з Казахстана і Расіі, якія вучыліся ў Кітаі. І вось памятаю, у Індыі, паўднёвай Індыі пазнаёміўся з Жаннай з Казахстану. Яна цяпер у Нью-Йорку жыве. І вось яна дзялілася сваім досведам жыцця і вучобы ў Кітаі. Яна, справа ў тым, што гэта дзяўчына пасля таго, як закончыла у Шанхаі універсітэт, яна вярнулася спачатку ў Казахстан, цяпер у Злучаных Штатах. І яна пасля гэтай вучобы і жыцця ў Кітаі для сябе такую місію, можна сказаць, пабудавала ў сваёй свядомасці. Яна вырашыла прысвяціць жыццё рассказу праўды пра Кітай, той правды, которая унутраная, той правды, которая скрываецца, той правды, для чаго Кітай так фінансуе абучэнне студэнтаў з усяго свету ў сябе ў краінах, таму што яна вучылася абсалютна там бясплатна. Вось, і гэтая праўда вельмі непрыемная. Мы з ёй рабілі гадоў, можа, 5 назад, нават інтэрв'ю на маім YouTube-канале, але вось менавіта інфармацыя была яна такая брыдкая, крытычная і вельмі непрыемная, нават жудасная, што прыйшлося выдаліць ганае відэо па розных прычынах. Там былі вельмі нізкія вібрацыі і такія страшылкі, можна сказаць. Яны не страшылкі, гэта дзяўчына апісвала тое, што назірала сама, да чаго прыйшла, пра апісанне Кітая, пра тое, што яна там назірала, бачыла, з чым сутыкалася усяго толькі за 5 гадоў. І тое самае мне расказвалі прыкладна жанчыны, маладыя жанчыны, которые самі з Расіі, але вучыліся ў кітайскіх універсітэтах. Вось, што менавіта за 5 гадоў яны там чуць не страцілі здароўе ўсё. Гэта маладыя дзяўчаты былі, вярнуліся ў свае краіны, вельмі шчаслівыя, што яны тут вярнуліся. Вось прыкладна так. А з другога боку, ведаю нават у Фейсбуку сяброў, это ў асноўным такія нашы літвінкі, такія вельмі адукаваныя сябе лічаць, вельмі такімі літвінкамі па-літвінску размаўляюць. І мяне вельмі дзівіла, што яны ганарацца тым, што вось іх унучкі паступаюць у Шанхайскі універсітэт. Вось так. Увесь свет, асабліва постсавецкі, ён глядзіць на гэту краіну, раскрыўшы рот, якія там небаскробы, якія тэхналогіі, як перад Кітай ідзе, і так далей. Вось тым хацеў падзяліць. Калі ласка. Может быть, яшчэ варта такой адзначыць, што на працягу гісторыі Кітай прайшоў гэты перыяд міжусобных войнаў, у выніку якога паступова выбудоўвалась гэтая вось адзіная дзяржава. Прычым дзяржава, у якой узнікла адна з моцных такіх рэлігійных плыняў, такіх філасофска духоўна-рэлігійных, канфуцыянства, то бок гэта краіна са сваёй рэлігіяй, якая ўзнікла па розных звестках недзе за 100 гадоў да з'яўлення хрысціянства, прынамсі нараджэння Ісуса Хрыста. І са сваёй пісьмовасцю, са сваёй мовай. Ёсць розныя
дыялекты, але ну, в прынцыпе, ёсць адзіная мова, якую вывучаюць людзі за мяжой, як кітайскую. Вось гэта таксама важныя моманты, якія трэба адзначыць. Да? І канфуцыянства мае такую і па сённяшні дзень дастаткова важнае значэнне, пры тым, што ёсць моманты, што мы лічым як бы кітайскім кіруючым класам, таму што мы не можам размаўляць пра Кітай і абысці тэму Цібета, тэму Тайваня, Ганконга. І ну, напэўна, трэба адзначыць, што той Кітай, пра які мы бачым на мапе сёння, да, што ён як дзяржава быў заснаваны пасля Другой сусветнай вайны 1949 год, да, у выніку рэвалюцыі. І кіруючы клас збег на Тайвань. Так. Да? І пэўны доўгі час сучаснае кіраўніцтва Кітая не прызнавалася. Да, лічылася, што адбыўся захоп улады, а што сапраўднае кіраўніцтва знаходзіцца на Тайвань. Ну і мы ўсе з вами ведаем, што пытанне Тайваня увесь час як бы скажем так, у сусветным парадку дня яно нікуды не падзелася. Так, як і пытанне з Цібетам, з яго культуры, з яго традыцыямі, з яго духоўнай культурай таксама, да, на які Кітай увесь час спрабуе накласці сваю як бы такую моцную руку. Што яшчэ трэба адзначыць, што вось гэты эканамічны рост, які мы назіраем, да, што ён фактычна, такі эканамічны выбух адбыўся за апошнія 30-40 гадоў. Так, Да, 35 гадоў гэтыя. Так. Выбух. І калі ўжо гаварыць пра гэты выбух, то тут трэба таксама нашим слухачам, которые, як гаворыцца, можа, не ўсе ведаюць пра прыроду гэтага выбуха, і вельмі часта цяпер папулярызуецца такая тэма, як кітайскі цуд эканамічны. Кітайскі эканамічны цуд, мы павінны вось бачыце, браць прыклад і гэтак далей. І забываюцца, што гэты кітайскі цуд альбо кітайская цудаюда нарадзілася не столькі дзякуючы самому Кітаю, сколькі дзякуючы такім абставінам міжнародным, которые адбываліся вось менавіта 40, як вы сказали, 30-40 гадоў назад, калі, скажем так, два лагеры, так названыя сацыялістычныя, капіталістычныя, паміж сабой змагаліся, і Злучаныя Штаты Амерыкі зрабілі, і Брытанія паставілі такую задачу перад сабой зменшыць уплыў сацыялістычнага блока і адарваць Кітай ад Савецкага Саюза. Таму што Савецкі Саюз з Кітаем яны хоць і час ад часу мелі канфлікты, пачынаючы нават са сталінскіх часоў, але, тым не менш, ўсё-такі была агульная ідэалогія, агульныя мадэлі, агульная рэвалюцыя, практычна вельмі падобная, як расіянцы знішчылі весь правячы клас, усю эліту і ўсё самае лепшае, што і было нават у Расійскай імперіі у 17-18 годзе падчас грамадзянскай вайны. Таксама і кітайцы у сябе на кантынентальным Кітаі
знішчылі вельмі шмат чаго добрага, што ішло з тысячагадовай гісторыі. Вы ўжо упамянулі Канфуцыя, который, дарэчы, менавіта тады, калі жыў Канфуцый, яго запрашалі, імператар запрашаў яго кіраваць дзяржавай. І калі вось менавіта ёсць гістарычныя такія запісы, што калі Канфуцыя запрасілі быць міністрам у імператара, ягоны вучань сказаў: настаўнік, з чаго вы хочаце пачаць, калі станеце кіраўніком дзяржавы, галоўным міністрам? Канфуцый падумаў і адказаў: першай самай галоўнай справай, з чаго мы пачнём, гэта нам трэба вярнуць значэнне словаў і ўсе паняцці назваць адпаведнымі словамі. Это вось падкрэслівае моц слова, моц менавіта першаснага значэння слова. І вось гэты таленавіты, геніяльны чалавек, альбо там пасланнік нябёсаў, менавіта так, з таго пачынаў вось свой, можна сказаць, рэформу палітычную, названня ўсіх паняццяў сваімі імёнамі, даць кожнай з'яве зноў вярнуць свой сэнс, менавіта як філасофскім, лінгвістычным, філалагічным паняццям. І канфуцыянства, яно вельмі зменшыла свой уплыў дзякуючы гэтым рэвалюцыям. Але яшчэ да канфуцыянства была, і яна цяпер існуе у асноўным на Тайване, такая рэлігія, як даосізм. В Кітаі кантынентальным яна вельмі, можна сказаць, такая рафінірованая, таму што ўсё, што звязана з духоўнасцю, з даосізма, выкрэслена, можна сказаць. А даосізм — гэта рэлігія і вучэнне Лао Цзы, які быў до Канфуцыя, і ён пакінуў пасля сябе толькі адзін трактат Дао Дэ Цзин. Мы пра яго, можа, калі-небудзь пагаворым асобна, але тут трэба, калі мы гаворым пра Кітай і вось менавіта Варны і іх уплыў, упамянуць толькі пару цытатаў з Дао Дэ Цзин. Справа ў тым, што Лао Цзы ў трактаце Дао Дэ Цзин пісаў так, што вышэйшы ўзровень кіраўніка дзяржавы — гэта калі пра гэтага кіраўніка людзі нават не дагадваюцца. Трохі горшы, ніжэйшы ўзровень кіраўніка — гэта кіраўнік, которага любяць. Яшчэ ніжэйшы ўзровень кіраўніка — гэта кіраўнік, да которага людзі ставяцца неяк так без ніякага прыцягнення, абыякава. І самы найгоршы кіраўнік — это кіраўнік, якога баяцца. Вось так пісаў Лао Цзы. І яшчэ ў тыя часы, прыблізна тыя там плюс-мінус там некалькі стагоддзяў жыў Сунь Цзы, вядомы стратэг кітайскі. Менавіта ягоныя творы да гэтага часу вывучаюцца ва ўсіх военных, камандных, высшых палітычных вучэльнях свету. Яго трактат аб стратэгіі і майстэрстве вайны. Так вось, Сунь Цзы пісаў: вышэйшы ўзровень палкаводца — гэта той, который разбурае замысел вайны. То бок, які перамагае яшчэ да пачатку вайны. Да пачатку вайны. Горшы той, который разбурае саюзы свайго ворага там з іншымі ворагамі, з іншымі краінамі. Яшчэ самы горшы палкаводец той, хто разбурае гарады і руйнуе краіну. Гэта самы найгоршы палкаводец і вось ваяр. Гэта так казаў Сунь Цзы у сваім трактаце. І, конечно, Кітай валодае вялікім, не валодае, а даў свету такія помнікі думкі велізарныя, але не трэба ось проста
у одну кучу ляпіць той старажытні Кітай, который быў 1000 гадоў назад, з сучасным камуністычным Кітаем. І менавіта як гэты цуд адбыўся, вернемся да цуду. Заходні свет зрабіў стаўку на тое, каб адарваць Кітай ад Савецкага Саюза, і пачаліся плаўна такі прыцягванні і паліліся туды інвестыцыі. Дарэчы, глобальная капіталістычная эліта поставіла крыж у тыя часы, гэта быў пачатак 80-х гадоў, на Еўропе. Еўропа ўжо тады была вельмі такая неэфектыўная ў эканоміцы, і капіталы паліліся ў Кітай, і менавіта гэта стала прычынай выбуха. Ну, трэба Мгм. яшчэ дадаць, што не толькі адарваць, а мы памятаем, што ну, у той час уже такую, калі ішла барацьба з Савецкім звязам, да, і тым больш, калі адбылася перамога, і Савецкі звяз разваліўся, да, на пэўны час Злучаныя Штаты сталі гегемонам, да, то бок вось гэты палярны свет разваліўся, сістэма бяспекі такая, якая існавала да гэтага, да, супрацьстаянне знікла, і Злучаныя Штаты сталі такім сусветным гегемонам. А мы памятаем, што там кіруючы клас належыць да каго? Вось складана сказаць, да Давай ще, каго. да, ну мы казалі, да, Пра што Злучаныя Штаты Амерыкі, так, давай ще. давай ще. А для іх што? Для іх прыбытак. Грошы. Прыбытак перадусім, да, каса ў канцы дня, да? І яны вырашылі спалучыць для іх рэвалюцыя як бізнес, да? Знешняя палітыка як бізнес. Усё вымяраецца грашыма, да? То бок з аднаго боку ім цікава было разбіць вось гэтыя сувязь з Расіяй, а з іншага боку зарабіць, да? І яны пазарыліся на гэтую танную працоўную сілу. Так. І таму вось гэты ўвесь капітал з тэхналогіямі паліўся ў Кітай. Настолькі як бы некантралявана, што яны у пагоні за вось гэтым прыбыткам, яны фактычна ну, самі перадалі вось гэтую зброю Кітаю. Так, дакладна. І зараз спыніць, перарабіць гэта, да, адматаць назад, гэта немагчыма. Дакладна. І Да. забываючыся таксама яшчэ пра тое, што у той ж самай Злучаных Станаў Амерыкі гісторыя толькі 300 гадоў, і такіх традыцый палітычнай хітрасці проста няма. І вось увесь заходні свет у дачыненні стратэгіі, ён проста гэта дзеці малыя ў параўнанні менавіта са стратэгічнай хітрасцю Кітая, таму што у іх, можна сказаць, асноўнае ўсё мысленне, светаразуменне пабудаванае на гэтых кітайскіх стратагемах, як перамагчы ворага, не змагаючыся, як захапіць рэсурсы без ніякага намагання, каб гэтыя рэсурсы самі прыйшлі. І тое і адбылося астатнія 30-40 гадоў, як вы кажаце. Рэсурсы гэтыя самі прыплылі. Проста цікавы, у гэтых кітайскіх стратагемах вельмі шмат цікавага ёсць. І гэта, у заходняга чалавека ну, такое вельмі прымітыўнае мысленне, арыстоцелеўскае у асноўным, да чорна-белае, сябруем, тут ці вораг, ці сябруем, ну, там многагадовачкі там невялічкія могуць быць, а у кітайцаў многагадовачкі, многакрокавачкі. Гэта на 1000 гадоў. Трэба заўважыць, што вось
Есть такое понятие календар, і, наприклад, календар старажытні китайський, цикл використовує, увага, 26 мільйонаў 690 40 гадоў. І гэты цыкл, ён спачатку лічыўся нейкім такім бязглуздым, адкуль яны гэта ўзялі. А недавно, ну, гадоў там 5-10 назад, палеонтологи и не археологи, навукоўцы, которые вывучаюць старажытняе жыццё, як жыццё эвалюцыянавала. Так вось, з гэтым цыклам звязаны цыкл вымірання на зямлі і цыкл катаклізмаў велізарных на зямлі, як, напрыклад, там то дыназаўры там вымералі, то яшчэ новы віток эвалюцыі жыцця і гэтак далей. І вось з гэтага цыкла китайскага, як китайцы глядзяць на свет і на час, 26 мільёнаў 690 40 гадоў, цяпер, згодна з гэтым календаром, ідзе 10 мільёнаў 155 тысяч 939 год. И мы тут со своим заходним календаром 2026 год, это что такое? Вот. И люди, калі супрацоўнічаюць з Китаем, ну, нават не разумеюць, з чым яны сутыкаюцца. Мало того, вось менавіта іх філасофія, залажыўшы у іх ментальнасці адносіны да знешняга свету. А ў чым гэтыя адносіны заключаюцца? У тым, што для кітайцаў, як вы лічыце, Олечка, дзе з гэтых варнаў, которые мы абмяркоўвалі ў самым пачатку, месца, вось як кітаец глядзіць на дзень месца еўрапейца, таго адукаванага пасля Гарварда, альбо пасля Кембриджа, або пасля МГУ ці БДУ, вось дзе месца еўрапейца у гэтым светаразуменні кітайца? Ну, напэўна, недзе на адным з самых ніжэйшых. Ніжэй, можа быць, не ведаю, толькі Папуасы, Новай Гвінеі. Ну, недзе на дастаткова... Так вось, я раскажу, гэта будзе цікава і вам, і нашим слухачам, которые плануюць супрацоўніцтва з Кітаем, каб яны разумелі, што ў ментальнасці кітайца ёсць такая карціна. Ну, на першым месцы для кожнага кітайца гэта ягоная сям'я, ягоны род. Это першае месца. На другім месцы гэта ягоны народ. Ягоныя гаражане, ну, которые вакол яго. На трэцім месцы прадстаўнікі ягонага народа, а ягоны народ мае столькі дыялектаў, там больш 50 дыялектаў, прадстаўнікі которых не разумеюць адзін аднаго. Розніца паміж дыялектамі з поўдня і поўначы такая большая, чым, напрыклад, паміж мовай, мова адна, але вымаўленне такое рознае, што, напрыклад, як паміж рускімі чэхамі, альбо там англічанамі і французамі, ці немцамі і французамі. Вось. Так вось, на наступным месцы для кітайца гэта ягоныя жывёлы. Там сабачкі, коцікі, домашнія жывёлы. Затым ідуць жывёлы, которых ён там есть. Затым ягоны сад. І недзе там далёка-далёка за ўсімі гэтымі нават нелюдскімі формамі існавання, жывёламі, ягонымі раслінамі, гэта людзі замежжа. Яны не адносяцца да іхнага увогуле свету, а называюцца варварамі і дзікімі істотамі. Таму што жывёлу можна прывучыць, раслінай можна там яе апякаць, яна будзе прыгожая, а гэтых дзікіх варвараў з поўначы і захаду з імі немагчыма нічога зрабіць, таму іх можна толькі выкарыстоўваць.
Кропка. Ну, вось такая праўда пра іх менавіта такі код філасофскі. Так, яны могуць улыбацца, яны могуць там запрашаць у госці толькі для адной мэты. Гэта выкарыстанне як рэсурс. Кропка. Мала таго, вось я вывучаю шмат гадоў, больш 40 гадоў вывучаю планетарныя цыклы, і калі пачаўся каронавірус, я адкрыў, мне менавіта вывучаючы гэтую сітуацыю, тое, што адбывалася ў 20-м годзе ў свеце з гэтымі рознымі лакдаунамі, я аналізаваў менавіта планетарныя цыклы і адчыніў адзін планетарны цыкл, які доўжыцца, ну, прыкладна, плюс цяпер дакладна трэба мне свае нататкі адчыняць, але прыкладна 800 гадоў доўжыцца гэты цыкл. І ён паўтараецца кожны 800 гадоў. І што гэта за цыкл? Калі мы цяпер знаходзімся ў пачатку, толькі пачатку гэтага цыкла, які пачаўся менавіта в 2020 годзе. І гэты цыкл уплыву усходу і экспансіі усходу на захад. Менавіта вось крок за крокам, і згодна з гэтым цыклам наступныя 250-300 гадоў будзе вельмі вялікая экспансія усходняй цывілізацыі на захад. І каб зразумець, што гэта будзе, трэба паглядзець, што гэта было ў гісторыі. Ад цяперашняга часу адымаем 800 гадоў і бачым, што? Бачым, як орды Чынгісхана прокатились, сучасная гістарыграфія, которыми карыстаюцца нават гісторыкі нашы, яна карыстаецца сучаснай гісторыі расійскай гістарыграфіі. Расійская гістарыграфія лжэ пра тое, што яны станавілі монголо-татарская іга і не далі на Еўропу ім прыйсці, але гэта зусім неправда. Чынгісхан, войскі гэтай орды Чынгісхана спакойна прайшліся па ўсей Еўропе, яны разбіты былі толькі, нават не разбіты, а яны ў 1241 годзе разбілі аб'яднанае войска ўсіх рыцараў Еўропы пад Лігніцай. Вось. І гэта такая ж самая гістарычная тэндэнцыя на наступных некалькі стагоддзяў чакае нас. Толькі пытанне, як гэта будзе праяўляцца, і гэта залежыць ад сучасных палітыкаў, которые будуць сваімі рашэннямі ўплываць на ўсё гэта. Калі мы яшчэ ад таго часа, ад 1200-х гадоў, адымем яшчэ 800 гадоў, то мы убачым наступную, яшчэ одну папярэднюю хвалю. Гэта гуны з усходу на захад. І так далей, і так далей. Вось. І у гэтых усіх хвалях это не говорится про тое, што вось гэтай планетарныя хвалі, з імі нічога не можна зрабіць. Можна зрабіць. І припомнім, што увесь заходні свет быў заваёваны Кітаем, ну не Кітаем, усходам. Спачатку гунамі, потым праз 800 гадоў вось гэтым ігам. А наши продкі літвіны не. Мало таго, яны не былі заваёваныя не татарамі. Мало таго, мы размаўлялі пра тое, што быў нават адзін з ханаў каранаваны і атрымліваў ярлык на кіраванне Залатой Ардой у Вільні. Але калі мы яшчэ адкруцім яшчэ 800 гадоў пры гунах, наши землі не былі заваяваныя, акрамя Кобрыншчыны. Вось гэтага закуточка паўднёва-заходняй і сучаснай Беларусі, Брэшчына, Кобрыншчына, вось менавіта толькі там археолагі і гістарычныя лінгвісты знаходзяць уплыў гунаў. А так не было. Вось. І тут вельмі шмат пытанняў, чаму гэта так адбываецца, але гэта тэмы для наступных наших размоваў. Ну,
за много я расказаў, але думаю, што нашым бізнесоўцам, нашым навукоўцам, людзям, которые плануюць адпраўляць у гэту краіну сваіх дзяцей вучыцца, трэба вельмі, вельмі, вельмі задумацца і перад тым, як гэта нейкі бізнес планаваць, вельмі добра падумаць і пачытаць гісторыю, пачытаць трактаты, пачытаць не так паглядзець цудоўную карцінку па тэлебачанні, як там квітнее ўсё, а больш мозг уключыць. Нашы людзі, хочу сказаць, што вельмі рэдка ўключаюць мозг. Яны ўжо потым толькі думаюць: о, а што ж я нарабіў? Ну, Вось. трэба сказаць, што ну, увогуле бізнесоўцам, да, гандлёва-прамысловая палата Мгм. краіны, факультэт міжнародных зносінаў, ну, таксама там ёсць кафедра востокаведзення, да, Знаўства. усходазнаўства, так. Ёсць дастаткова моцныя, цікавыя, добрыя выкладчыкі там працуюць. І, на мой погляд, бізнесоўцам абавязкова трэба праходзіць курс і мець базавыя веды што тычыцца міжкультурных стасункаў. Да, Абавязкова. веданне менталітэта гэтых. Асабліва ўсходу. Так, культуры, ну, любых краінаў. Просто, на мой погляд, заходнія як бы, ну, прасцейшыя, да, больш не мае столькі узроўняў глыбіні, столькі слаёў, да, як Асаблівасцяў і усходняя. нюансаў. Да. Вось, у параўнанні з усходняй цывілізацыяй, да, мы можам казаць не проста пра культуру, пра цывілізацыю, да, і з усімі яе асаблівасцямі. Таму абавязкова людзям, да, якія займаюцца вось гэтым міжнародным бізнесам, абавязкова трэба ведаць і улічваць. Без іх ніяк не пабудаваць грамотныя бізнесовыя нейкія стасункі. Устойлівыя асабліва. Так, і паспяховыя. Да, І паспяховыя. вось. І трэба сказаць, што ну, давайте, напэўна, вернемся да кітайскіх варнаў. Я думаю, што міжнародныя розныя аспекты мы яшчэ будзем нейкім чынам кранаць. Давайте, напэўна, перайдзем бліжэй, што за апошнія вось гэтыя там 120 гадоў адбыліся змены, да, там пастаянна ішлі такія працэсы змагання за ўладу. Да. Адна дынастыя змяняла другую, таксама перамяжоўвалася з захопам улады і усталявання рэспублікі. Адно паўстанне ішло за другім. Тут у нас таксама наклалася Другая сусветная вайна, захоп японцамі тэрыторый, далей там адлучэнне, як бы выхад Цібета пры падтрымцы брытанцаў. Можа быць, гэта ў нейкі момант нам будзе важна. Гэта таксама такія звесткі, калі адбыўся фактычна падзел сфераў уплыву паміж Расіяй і Великабрытаніяй. Яны падзялілі Кітай, маньчжурскую частку, і Манголія засталася як бы пад уплывам Расіі. Так, хвілечку, прабачце, трэба ў гэтым вас перабіваю. Чаму? Таму што вельмі момант файны, каб гэта зрабіць. Гэтую частку, которая апынулася пад расійскай імперіяй, расіянцы назвалі Жоўтарусія. Вось гэта ў дакументах, у гістарычных крыніцах вось менавіта прасоўвалася, як ёсць такія параметры, назвы: Новоросія, Маларосія, там яшчэ там Беларусія. Бачыце? І вось у пачатку 20-го стагоддзя была Жоўтаросія. Ну, все, у меня все. А яшчэ Тыбет сам прасіўся, каб яе далучылі да гэтай Жоўтаросіі.
Мгм. Ну, яны, можа быць, і прасілі, але падзел адбыўся такім чынам, што Тыбет застаўся як сфера ўплыву Вялікабрытаніі. Мгм. Да, і пэўны час як бы трымаўся, ну, дзякуючы падтрымкі менавіта адтуль. Ну, гэта можа быць цікавы такі факт, каб разумець, што вось апошнія там 100 там 26 гадоў, да, ідзе мы назіраем пастаянны падзел сфера ўплываў, да, ну, так званых звыш дзяржаў, што яны дзеляць паміж сабой уплыў на іншыя краіны, да, і гэта мы назіраем і сёння. І да гэтага таксама будзем вяртацца. Так вось, з 1900 года, ну, у нашым летавылічэнні Мгм. назіралася вось такое змаганне улады ў Кітаі пераходзіла з адных рук у другія, і на сённяшні дзень замацавалася за ну, вось, за камуністычнай партыі, за гэтай ідэалогіі. Пры гэтым папярэднія вось тое, што звязана з імператарскімі вось гэтым з манархічным Кітаем, да, яно перамясцілася на Тайвань, да, і з усім, ну, вось гэтымі прыхільнікамі гэтай сістэмы там кіравання і гэтага кіруючага класа. Тое, што там у 1917 годзе назіралася вось на нашых тэрыторыях, да, калі вось папярэднія прадстаўнікі папярэдніх кіруючых класа фактычна масава з'ехалі і растварыліся, да, там у Еўропе, на захадзе, да. А ў Кітаі яны канцэнтравана перамясціліся на адну нейкую тэрыторыю. Ну, гэта таксама можа быць ну, важна для Так. разумення. Так, і так на сённяшні дзень мы маем справу з камуністычным Кітаем, да, з кіруючым класам. І давайце разглядзім, дзе асвета, да якога класа, да якой варнай адносяцца, да, прадстаўнікі да кіруючых структур кампартыі, і дзе месца духоўнасці, ідэалогіі і асветы ў гэтай дзяржаве. Як мне здаецца, падкрэсліваю, не быў у Кітаі, так здаецца, што пасля у нейкім такім параўнанні Кітай паўтарыў вось гэтую карціну, акрамя таго, што вы сказалі, іх правячыя эліты не растварыліся на захадзе, а арганізацыйна з'ехалі на Тайвань, уцяклі, і там, ну, да гэтай пары прысутнічаюць без ніякіх такіх рэпрэсіўных і знішчальных працэсаў. Гэта ўсё адбылося. А на кантынентальным Кітаі ў нейкі час адбылося тое, што і у савецкай Расіі правячым класам сталі, скажем, менавіта краіну захапілі хто? Простыя людзі, сяляне, працаўнікі, рабочыя з фабрыкаў, з капальняў, з шахтаў і гэтак далей. І яны нарабілі вельмі шмат бяды для ўсяго народу, таму што, ну, знішчаліся кніжкі, былі рэпрэсіі супраць інтэлігенцыі. Ну, адным чынам, хто ведае, што адбывалася пасля рэвалюцыі ў савецкай Расіі, прыблізна тое, толькі са сваімі асаблівасцямі, часта яшчэ больш жудаснымі і неверагоднымі, адбывалася пасля рэвалюцыі ў Кітаі. Але што цяпер? Вось нават не ведаю, ці ўсё-такі ваяры у Кітаі занялі сваё месца, ці па-старому можна сказаць, што у Кітаі правяць вось гэты шудранскі клас. Не магу сказаць, таму што не ведаю іх біяграфій, хто яны такія, вось гэтыя члены іх компартыі, менавіта іх палітбюро. Ну, глядзіце, але мы ў любым выпадку ведаем, што
сучасны Кітай а, фарміраваўся пры падтрымцы камуністычнай партыі Савецкага Звязу. Так, Так? То бок, калі ішла барацьба за ўладу, вось супрацьлеглыя бакі, адны абапіраліся на СССР, а другія на Злучаныя Штаты Амерыкі. так. Так? І перамаглі тыя пры падтрымцы СССР. Так. Так, Але трэба памятаць, што сувязі-то засталіся, да? так, І як так. толькі аслабеў СССР, тут жа намаляваліся злучаныя Штаты. Так? Але клас, безумоўна, да ўлады прыйшлі ну, працуючы клас, працоўны клас. Так, так, так. То бок самыя як бы ніжэйшыя слаі грамадства. Папярэднія вось гэта кшатрыі, яны якраз перамясціліся на Тайвань. Да? І Тайвань на сённяшні дзень мы таксама ведаем, што гэта ну, адна з такіх, нягледзячы на невялікую тэрыторыю, але яны займаюць ну, вельмі значнае месца у сусветнай эканоміцы, да? Дзякуючы І ў тэхналогіях. менавіта сваім тэхналогіям. Да? І ну, то бок лічыцца, што ну, гэта як неба і зямля, быццам бы і там кітайцы, але розныя кітайцы. Так. І як бы розныя, і гэта вельмі моцна адчуваецца. Да, вось гэтая розніца. І менавіта дзякуючы таму, як пабудавана і хто кіруе гэтымі тэрыторыямі. Так, і мы маем справу ўсё ж такі вельмі гісторыя падобная з расійскай імперіяй, да, з Савецкім Звязам менавіта. Да, то бок гісторыя недзе падобная. У расійскай імперыі адбыліся зноў жа такі вайшлі прыйшлі больш, мы яшчэ пагутарым пра... Спачатку шудры. Так, а пасля вайшлі, а зараз кшатрыі ў выглядзе менавіта, таму што ну, больш ФСБшныя структуры, больш сілавыя структуры на сённяшні дзень кіруюць. Альбо такі нейкі мікс. Ну, пра Расію мы пагаворым Асобая тэма. Так, асобна. Вось. Вяртаючыся да Кітая, ўсё ж такі вось пра гэты клас. І дзе тут, што вы можаце сказаць пра асвету, пра ролю асветы, пра ролю духоўнасці ў сучасным Кітаі? Пра ролю асветы і навукі ў сучасным Кітаі вось адно. Значыць, структуру, як вы апісалі, гэта аднолькавая прыблізна, толькі гэтая правячая эліта Кітая, которая цяпер правіць, хто там, таксама мікс, напэўна, як і ў Расіі, падобны. Але яна вельмі, у адрозненні ад Расіі, яны разумеюць важнасць навукі і асветы. Таму, па словах амерыканскіх і еўрапейскіх прафесароў, пачынаючы з пачатку 80-х гадоў, Кітай за свае дзяржаўныя грошы пасылаў студэнтаў ва ўсе самыя найлепшыя універсітэты свету вучыцца і атрымліваць веды. Калі студэнт з Кітая прыязджаў у Гарвард, Оксфорд, Кембридж, ён вучыўся як губка, который упитывала ўсё самае лепшае інтэнсіўна, ніякіх п'янак, ніякіх тусовак, ніякіх. Ён упитываў усе только веды, што такое магчыма, каб прывесці, і яны высасывалі веды з усяго свету. За самых перадавых універсітэтаў, самых перадавых цэнтраў навукі. І гэты працэс, згодна з дадзенымі, которые мы атрымліваем ад амерыканскіх прафесароў і еўрапейскіх, закончыўся прыкладна ў 2005 годзе. Ужо не стала чаго
як гаворыцца, высасалі ўсё, што только можна было з заходніх універсітэтаў. І цяпер гэтыя студэнты, которые ў 80-е гады вучыліся ў гарвардах розных там, цяпер яны ўжо выкладаюць у шанхайскіх універсітэтах. Яны, правячая эліта добра разумее пра тое, што гэта вельмі важна, толькі як нават, як тут лепей сказаць, ну, але гэта для іх галоўны ресурс. Я думаю, што не брахманы альбо навукоўцы даюць заданні, ой, так, менавіта заданні і з'яўляюцца кіраўніцтвам гэтай дзяржавы, а вось яны падчыняюцца ў падчынённым стане, як навука і амерыканская таксама, дарэчы, толькі ну, правячыя класы добра разумеюць, што без веды, без асветы нікуды не дзецца. А з духоўнасцю тут горш. Камунізм ёсць камунізм, Ну, духоўнасць... давайте яшчэ трошечки про сістэму. Вы адразу Так, пачалі з вышэйшай адукацыі, з універсітэцкай адукацыі, так. але адукацыя і выхаванне пачынаецца з маленства. І тут О, і тут так трэба- цікава, Олечка. Але давайте, може, ми яшчэ одну сустрэчу про Китай Ну, зробимо. давайте, А да. зараз, калі ласка, подагульваеце нас. Да, будем закругляться. Так. Ну, э, ну, напэўна, трэба сказаць, што ну, мы уже сказали, што шудры гэтыя варна зараз прадстаўляе сабой кіруючы клас Кітая. Асвета мае вельмі значнае важнае значэнне, але гэта ну, сувязь як бы з духоўным развіццём тут вельмі такая неяўная, да? То бок мае месца ідэалогія, але да духоўнасці тут, скажем так, далёка. І пра гэта яшчэ таксама вернемся ў нас праз тыдзень. Так. Ну, я думаю, што да, мы на сёння проста на гэтым такую зробім паўзу, а наступны раз проста працягнем. Добра. Дзякую за размову. Ну, тут тэма вельмі вялікая, но непараўнальна вялікая нават з Амерыкай. Ну і вернемся праз тыдзень у нашых гутарках пра Кітай і пра тое, што мы можам адтуль файнага ўзяць. Так. Дзякую за размову, Олечка. Да наступных Дзякую сустрэч. вам. Нашы слухачы усіх абдымаем. Так. Усяго добрага дня. І вам таксама дзякую. До побачення.